Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы пачынаем наш серадовы эфірны дзень. Размаўляем і абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі, але першы наш эфір будзе прысвечаны безумоўна абмеркаванню падзеяў у Беларусі, таму што здарылася вельмі шмат чаго, што варта было б абмеркаваць. Увогуле, учорашні дзень, 28 верасня, быў такі багаты на навіны з самай раніцы. Спачатку мы сталі сведкамі таго, што беларускі рэжым і Лукашенко не адмовіліся ад ідэі правесці канстытуцыйную рэформу і рэферэндум па канстытуцыі, а ўвечары стала вядома пра трагедыю і смерць двух чалавек. Вот быў бы на маім месцы Салаўёў, ён бы сказаў супадзенне, ці это быў Кісілёў, ужо не памятаю, але вось пра супадзенне. Мы гаварыць пра это не будзем, мы абмяркуем іншае. С маім госцем, з намі на сувязі палітычны аналітык Белапан Александр Класкоўскі. Добрый дзень, спадар Александр. Вітаю вас, вітаю наших слухачоў і гледачоў. Спадар Александр, хацелася б, я з вами не буду зараз нейкія версіі абмяркоўваць, што там так, што там не так у гэтым відэа, ува ўсіх гэтых падзеях. Хай гэта робяць, можа быць, адмыслоўцы. Для мяне больш цікавыя палітычныя наступствы, магчымыя палітычныя наступствы ад усяго таго, што адбывалася. Вось вы рабілі для сябе свой прагноз, якім будзе, на ваш погляд, далейшее развіццё падзеяў з такого палітычнага, сацыяльнага, грамадскага пункту гледжання? Па-першае, ўжо відавочна, што праўласныя каментатары гэту трагедыю, менавіта трагедыю, вы дакладнае слова ўжылі, выкарыстоўваюць у прапагандысцкіх мэтах дзеля таго, каб узняць вось гэты градус істэрыі супраць апанентаў улады. І ўжо адразу будуюцца такія заключэнні, што, маўляў, за гэтым стаяць нейкія замежныя падрыўныя цэнтры і гэтак далей. Хоць тут, гэта можа быць проста асобны інцыдэнт, які выкліканы ў рэшце рэшт нейкім асаблівым псіхічным станам таго чалавека, вось які страляў у супрацоўніка спецслужбаў. Але калі казаць увогуле, то мы бачым сёння, што ўлада, праўладныя прапагандысты гэта выкарыстоўваюць менавіта дзеля таго, каб нацкаваць грамадскую думку на тых, хто не згодны з цяперашняй кіроўнай лініяй. І вось гэта асабліва небяспечна. Напрыклад, Александр Лукашенко, як ягоная прэс-сакратарка паведаміла вось у дачыненні да гэтага здарэння, да гэтай трагедыі, выказаўся так, што беспакараным гэта не застанецца. І тут адразу ўзнікае пытанне, каго будуць караць, бо гэты чалавек, што забіў супрацоўніка КДБ, ён жа сам загінуў. Ці не будзе вось гэты выпадак скарыстаны проста дзеля таго, каб яшчэ мацней закруціць гайкі, яшчэ мацней прыціснуць усіх тых, хто не згодны з кіроўнай лініяй, так бы мовіць, з палітыкай рэжыму. Хаця, здаецца, ўжо далей заціскаць гайкі няма як. Некаторыя аглядальнікі ўжо, я бачыў, напісалі, што можа быць скарыстана вось гэта трагедыя, гэты інцыдэнт дзеля таго, каб увесці ваеннае становішча ў Беларусі. Я так не думаю, таму што Лукашенко не ўводзіў гэтае становішча летась, калі была увогуле такая гарачая, надзвычайная грамадска-палітычная сітуацыя, калі бушавалі гэтыя масавыя пратэсты. І потым, дэ-факта, ўжо другі год у краіне не дзейнічаюць ніякія законы, фактычна уведзена такое надзвычайнае становішча, так што фармальна гэта уводзіць няма патрэбы. І пад гэтай маркай, напрыклад, скасоўваць рэферэндум, я ўжо забягаю і іншую тэму кранаю, рэферэндум пра змены канстытуцыі, таксама я думаю, што Лукашенко не стане. Найхутчэй, што як ён абвесціў, так гэты рэферэндум не пазней за люты наступнага года і пройдзе.
Давайте мы гэты момант крыху пазней. Зараз вось я за вашыя словы зачаплюся пра тое, што далей закруціць гайкі. Якім вам бачыцца варыянт закручвання гэтых гаек? Гэта можа быць, ну, такое самае простае і відавочнае рашэнне, паколькі у гэтага айцішніка Зельцера было паляўнічая стрэльба была, то што зараз просто, ну, забяруць ва ўсіх паляўнічых стрэльбы, ну, правядуць такую масавую перарэгістрацыю ці што, ці гэта будзе нешта больш сур'ёзнае? І гэта таксама можа быць, таму што я думаю, сёння ўлада адчувае небяспеку з боку грамадства. Як бы ні трубілі вось вялікія начальнікі і прапаганда, што мы перамаглі, маўляў, усё пад кантролем і гэтак далей, усё ж такі і у тырадах таго ж Лукашэнкі перыядычна прарываецца трывога, ён кажа пра тое, што вораг вось не дрэмля, што нельга расслабляцца і гэтак далей. Гэта, я думаю, такое вось адчуванне свядомае ці падсвядомае, што ўсё ж такі вялікая частка беларускага грамадства не скарылася. Яна сціснула зубы, але яна не змірылася з тым, што робіцца зараз, і ўсё ж тая проста нейкага акна магчымасцяў дзеля новага вітка барацьбы за перамены. І вось у такой сітуацыі грамадскага расколу, сітуацыі, калі ўздымаецца градус нянавісці, прычым кладучы руку на сэрца з абодвух бакоў ён уздымаецца, таму што ўсялякае дзеянне спараджае супрацьдзеянне. Калі ўлада адчыніла скрыню Пандоры, то натуральна, што і яна зведвае непрыемныя для сябе наступствы, і у пратэставай частцы грамадства зусім не цёплыя пачуцці да цяперашняга рэжыму і для тых, хто шыруе на вось гэтай глебе рэпрэсіяў. Дык вось, я думаю, што сапраўды нават наяўнасць паляўнічай зброі напружвае вось гэтых вялікіх начальнікаў, і мы ж ведаем, ёсць шмат паведамленняў, калі самы галоўны начальнік некуды прыязджае ў пэўны рэгіён, у пэўны горад, дык там напярэдадні ідзе ў гэтым плане такая зачыстка, што адбіраюць там ці замыкаюць гэтыя паляўнічыя стрэльбы і гэтак далей. Дык вось ёсць такая спакуса, напэўна, ва ўладаў цяпер адным махам вырашыць гэтае пытанне. І, дарэчы, я трошкі пераскочу, можа, на іншую тэму. Вось носіцца беларускае кіраўніцтва з гэтай тэрытарыяльнай абароны, і сапраўды гэта рэч патрэбная, калі няма вялікага прафесійнага войска, але сапраўдная тэрытарыяльная абарона магчымая ў дэмакратычных краінах. Мне ў свой час даводзілася, напрыклад, з эстонскім досведам знаёміцца, там у іх ёсць кайцэліт, такая вось арганізацыя, ці ўзяць Швейцарыю, дык там жа зброю раздаюць, і яна у кожнага грамадзяніна, вось, які умее трымаць зброю, скажем так, яна захоўваецца дома, каб у любы момант яго дом можна было ператварыць у крэпасць. Але уявіць сабе у беларускіх умовах гэта немагчыма, таму што улада баіцца народа, яна разумее, што калі яго ўзброіць вось на выпадак нейкай знешняй агрэсіі, то ў пэўны момант гэта можа быць скарыстана супраць самой улады. Таму сапраўднай тэрытарыяльнай абароны у недэмакратычнай краіне, у краіне, дзе ўлада баіцца грамадзянаў, я думаю, што стварыць нельга. Ну, але гэта так ужо лірычнае адступленне такое. Ну так, сапраўды, скажите, вот ўсё ж такі даўно ўжо, асабліва як з восені, магчыма, як пачаліся жуткія гэтыя рэпрэсіі, як сталі вядомыя факты катаванняў у міліцэйскіх пастарункаў, што там вытваралі з людзьмі і што вытваралі з людзьмі да Крэсціна, да і зараз працягваюць вытвараць, казалі пра тое, што ну непазбежная радыкалізацыя грамадства. Час праходзіў, ну здавалася, ніякай радыкалізацыі не было. Ну вось такое было адчуванне, што загналі пад плінтус такі, людзі ўжо, ну тыя, хто засталіся ў Беларусі, яны ўжо будуць сядзець ціхонька. Гэтае здарэнне, яно стала прыкметай таго, што радыкалізацыя ўсё ж такі будзе. Ведаеце, я б не рабіў нейкіх абагульненняў. Зноў жа, тут трэба разглядаць у дэталях гэты канкрэтны выпадак, і я не бяруся, таму што трэба ведаць усе абставіны. Зноў жа, нават псіхічны, псіхалагічны стан таго чалавека, які страляў з гэтага ружжа. Мы ўрэшце не ведаем, хто першы пачаў гэтую страляніну. Таму расстаўляць акцэнты ў гэтай гісторыі і рабіць нейкія вялікія абагульненні я не стаў бы. Адзінае, што я з вами магу згадзіцца, што сапраўды ўлада, распачаўшы рэпрэсіі, так бы мовіць,
і прычым такія вось тое што называется по беспределу, калі мы ж ведаем што напрыклад за кратамі крымінальнік ён і спіць на падушцы, атрымлівае бялізну і перадачы атрымлівае, на прагулку яго выводзяць. Калі гэта палітычны, то яму там просто пякельныя умовы ствараюць. То бок гэта такая вось сваволя, тое што называецца на турэмным, на лагерным сленгу беспредел. І гэта ўлада, яшчэ раз я падкрэслю, расчыняе вось гэтую скрыню Пандоры. Таму калі з іншага боку таксама могуць быць нейкія зрывы і жорсткі адказ, ну ці варта гэтаму так ужо надта дзівіцца. Хаця я па-ранейшаму мяркую, што ўсё ж такі, па-першае, і леташні пратэст быў мірным, хоць улада цяпер гэта спрабуе намаляваць як нейкі бліцкрыг, як выступ такіх адмарозкаў, нейкіх дэкласаваных элементаў, радыкалаў і гэтак далей. І цяпер я мяркую, што ўсё ж такі вось тая пратэставая частка грамадства настроена на перамены па магчымасці цывілізаваным шляхам, хаця як яно пойдзе на практыцы, невядома. Зноў жа, калі улады закручваюць гайкі, то яны ў рэшце рэштаў могуць і сарваць разьбу. І можа так здарыцца, што перамены ў Беларусі пойдуць зусім не аксамітавым шляхам. Але хто ў гэтым будзе вінаваты, тут, напэўна, пытанне рытарычнае. Дарэчы, вось калі вяртацца, Зміцер, да вашага папярэдняга пытання, якія могуць быць наступствы, акрамя таго, што могуць прыціснуць з гэтай паляўнічай зброі, рэквізаваць, прасцей кажучы, яшчэ вось я бачу і тое, што дабіваюць рэшткі нейкіх недзяржаўных медыяў, таму што пайшоў накат на камсамолку ў Беларусі, заблакаваны яе сайт, і я вось чытаю на розных афіцыйных рэсурсах, што гучаць заклікі дабіць, так бы мовіць, гэту нячесную прэсу. Я думаю, што камсамолку мы не чапалі таму, што ўсё ж такі тут сувязь з Масквой, а з Масквой трэба цяпер хадзіць на дыбачках, каб яна нешта дала і надта не брала за гарляк там з гэтымі саюзнымі праграмамі, з канстытуцыйнай рэформай, але тут, відаць, пераважыла жаданне ўжо, ну, пры тым, што камсамолка не самы палітызаваны, не самы радыкальны такі быў рэсурс, дабіць усё ж такі пад гэту марку, таму, відаць, кепскія перспектывы і ў гэтага выдання. І ўвогуле мы бачым, што проста агнямётам выпальваюць рэшткі тых медыяў, якія асмельваюцца пісаць не зусім у адпаведнасці з генеральнай лініяй. Ну, нячэсных фактычна і не засталося, я не хочу там крыўдзіць, але вось такое адчуванне, што той же самы онлайнер ужо, ну, як это кажуць, нармалізавалі, камсамолка, палітычныя тэмы фактычна не кранала, і вот буквально вот за тое, што яна перадала добрыя словы на адрес забітага Зельцера ад яго знаёмых і сваякоў, вось такая рэакцыя. І вось я пра рэакцыю. Ўсё ж такі апошнім часам вельмі шмат далі паўнаважанняў так званым сілавым структурам. Яны адчулі сябе беспакаранымі і тое, што ім усё можна, ўсё дазволена. І зараз вось смерць аднаго з іх. Ці не будзе вот зараз, і нават ці змогуць іх стрымаць, калі яны зараз разбушуюцца і кажуць, зараз будзем помсціць за нашага усім, хто толькі вот вочы падыме ад падлогі. Ну так, безумоўна, тут, бачыце, адразу, як толькі пачалося здушэнне пратэстаў, фактычна сілавікі атрымалі карт-бланш, а беспакаранасць яна разбэшчвае. І цяпер гэта ўжо цяжка стрымаць, і ніхто асабліва там наверсе і не збіраецца стрымліваць. І калі глядзець наперад, то гэта будзе вялікая праблема, таму што рана ці позна перамены ў Беларусі пачнуцца, і цяпер вось настолькі падарваны ўвогуле давер да сілавых структур, як і да судоў, да ўсёй праваахоўнай сістэмы, што вось гэтыя руіны такія, яны будуць, ведаеце, вялікай праблемай пры змене ўлады, і трэба будзе наноў ствараць усе гэтыя структуры і будаваць вось гэты давер да праваахоўных органаў. Бо сёння у Беларусі людзі проста баяцца сілавікоў, і вось расказваюць некаторыя, што нават пераехаўшы за мяжу, па прывычцы, калі бачуць нейкага паліцэйскага, дык пераходзяць на іншы бок. Хоць, напрыклад, там ва Ўкраіне ці Польшчы тыя сілавікі сябе зусім іначай вядуць.
Сапраўды, да, тут з вами пагажуся, але гэта хутка праходзіць. Дастаткова адзін раз перакінуцца словам з такім паліцэйскім і становіцца зразумела, што гэта не тое ж самае, што ў Беларусі прадстаўнік сілавых структураў. Зараз, ну, фактычна адразу, як толькі выдалі навіну пра гэтую трагедыю, найперш прапагандысцкія тэлеграм-каналы, а следам за імі там і так званыя СМІ дзяржаўныя, ну, нібыта з ланцуга сарваліся. Зноў пачалі ворагі, вот гэтыя БЧБшнікі, іх трэба ўсіх вынішчыць, падчысціць і гэтак далей, гэтак далей. Гэта накрутка. Чым это можа скончыцца? Ну, натуральна, нічым добрым гэта не можа скончыцца, таму што, глядзіце, тут яшчэ іронія ў тым сітуацыі, што дзяржава ж абвесціла гэты годам адзінства, што і свята, дзень народнага адзінства якраз усталявалі, але ж свята штучнае, гэта асобная тэма, таму што і дата вельмі спрэчная. І па сутнасці ўлада хоча, калі і хоча нейкага яднання нацыі, толькі на глебе пакоры, на глебе, што усе, як кажа Лукашенко, заблудшыя стануць на калені, пасыплюць галаву попелам і скажуць: так, мы не мелі рацыі, Александр Рыгорович круты, і хай ён пануе вечна. Але ж, натуральна, не ўсе згодзяцца на такія ўмовы. І мы бачым нават, што місія Юрыя Васкрасенска, былога апазіцыянера, які стаў, ну, скажем так, працаваць на карысць уладаў, яна, гэта місія збольшага правальваецца. Наколькі я памятаю лічбы, ён болей чым 600 палізняволеным рассылаў лісты ў свой час, і толькі каля 200 адгукнуліся і згадзіліся пісаць гэтыя прашэнні аб памілаванні. І паказальна, што вызвалілі толькі 13 чалавек, далёка не самых страшных злачынцаў, там з гледзяшча ўладаў у пэўнай ступені людзей выпадковых, да і то там некаторых проста на хімію перавялі. Вось такая дазаваная шчодрасць. І, як мы бачым, толькі тых гатова ўлада, так бы мовіць, ну, дараваць тым, хто цалкам скарыўся, хто напісаў вось гэтыя прашэнні. Натуральна, што адзінства, кансалідацыі нацыі на такіх умовах немагчыма дасягнуць, таму што ўсё ж такі вялікая частка грамадства, крызіс, скажем так, вузел крызісу не развязаны. Наадварот, ён зацягваецца ўсё тужэй. І вось гэтыя брутальныя рэпрэсіўныя захады, вось гэта падвышэнне градуса нянавісці да апанентаў улады, яно толькі зацягвае тужэй вузел гэтага крызісу. І чым далей, тым меней шансаў вось на нейкі цывілізаваны, на нейкі, умоўна кажучы, аксамітны выхад з гэтага крызісу. Ну, хаця асобная тэма, як там пойдзе гэта палітычная рэформа, як ці атрымаецца паводле задумы Лукашэнкі, што ён вось зробіць гэтыя надбудовы, што можа пяройдзе на іншую пазіцыю, разам з тым ніякага двоеўладдзя не ўзнікне. Тут насамрэч сапраўды вялікая бомба пад сістэму закладаецца, і магчыма вось гэтыя змены ў канстытуцыю, зноў жа я ўжо забягаю наперад і пераходжу да іншай тэмы, яны могуць прывесці да разбалансіроўкі сістэмы, і, як кажа той самы Лукашенко, мы яшчэ убачым много інтарэснага. Да, сапраўды, зараз мы закранем гэтую тэму. Я просто на заканчэнне размовы пра вот гэтую трагедыю учорашнюю, вам не падаецца, што от колькі зараз людзей, як вы заўважылі, па палітычных артыкулах знаходзяцца за кратамі? Я не кажу нават пра 700 з нечым, 702 па апошніх звестках палізняволеных, але тысячы людзей, якія таксама па палітычных артыкулах, яны і так у жудасных умовах. Ці не скарыстаюцца зараз вось гэтай сітуацыяй, накручаныя прапагандай супрацоўнікі там вот этих, так бы мовіць, выпраўчых устаноў для того, каб яшчэ больш ім ускладніць жыццё, адпомсціць, я уже не кажу пра катаванне, але ну неяк адыграцца на іх? Ну, я уже не ведаю, куды горай, там і так сапраўды пякельныя умовы, і я думаю, што даўно ўжо і нават вось гэтыя злівы ад
таких хакераў апазіцыйных, умоўна кажучы, яны паказваюць, што проста ідуць загады з самага верху сілавых структураў пра тое, што трэба ствараць вось такія невыносныя ўмовы менавіта для палітычных. Так што гэта ўжо даўняя такая лінія, і я думаю, што яна будзе як мінімум працягвацца, таму што звышзадача, вось гэта з самага пачатку. Успомнім тыя жнівеньскія леташнія дні, калі проста вот тыя людзі, што траплялі на акрэсце, на якіх там у першы, у другі вечар пахапалі, яны праходзілі праз такія здзекі, што ну проста валасы дыбам, калі потым яны расказвалі. І менавіта гэта, дарэчы, прывяло да новага выбуху пратэстаў, калі здавалася ўжо там першыя гэтыя пратэсты згасаюць, потым пайшла новая яшчэ мацнейшая хваля. Таму натуральна, што па вялікім рахунку гэта гульня з агнём. Увогуле, калі улады робяць стаўку на голы гвалт, калі яны зрываюць вот такі маральны стоп-кран у дачыненні да грамадства, то рана ці позна гэта будзе натуральна вяртацца бумерангам. І тут няма чаго дзівіцца, гэта звычайная фізіка класічная, так бы мовіць, што усялякае дзеянне выклікае супрацьдзеянне. Ну, былі, відаць, спадзяванні, што з беларусамі законы фізікі не працуюць, што іх толькі цыкні на іх, і яны, як там было сказано, як пацукі разбегліся. Ну, вот вам не заўсёды спрацоўвае. Фізіка ёсць фізіка. Спадар Александр, калі вот пачаліся размовы пра рэформу Канстытуцыі, адразу пачаліся таксама меркаванні выказвацца, што, маўляў, гэта не з Лукашэнкі жаданне, да гэтага яго прымушае Крэмль, а ён не вельмі-то гэтага і хочуць. Калі ісці ў логіцы гэтых разважанняў, то можна было б сказаць, неяк вот вельмі своечасова здарылася гэтая учорашняя трагедыя ў Мінску. Вот тут загаварылі пра Канстытуцыю, ўжо і тэрміны вызначылі, а тут вот такая сітуацыя, ну які рэферэндум. Але вы сцвярджаеце, што Лукашенко не адмовіцца ад гэтай сваёй ідэі. Навошта ім усё ж такі гэтыя, як вы слушна заўважылі, танцы з бубнамі вакол рэферэндума і змены ў Канстытуцыю? Ну, бачыце, гэта пытанне трэба ў дынаміцы разглядаць. Адна рэч, як выглядала сітуацыя летась, я вось адразу згадваю, як Лукашенко 16 ці 17 жніўня прыязджаў на мінскі завод колавых цягачоў. Гэта вось там, як у кроплі вады адлюстраваліся тагачасныя настроі грамадства, у тым ліку і рабацягаў, якія крычалі яму сыходзь, і ён выглядаў відавочна разгубленым. Ён тады казаў, што так, сапраўды, ужо я тут даўно кірую, колькі можна, але давайте выходзіць неяк цывілізавана, маўляў, праз рэферэндум, там праз год-паўтара, магчыма, будуць новыя выбары. То бок ён сапраўды бачыў у гэтым магчымасць неяк, ну, груба кажучы, забалбатаць сітуацыю, перавесці фокус увагі, выйграць час урэшце рэштаў. Ну і плюс тады былі кантакты з Масквой, ён лётаў у верасні летась у Сочы, потым казалі абазнаныя людзі, што ў Мінск прылятаў Патрушаў, вядомы дзеяч расійскі, і што, маўляў, існаваў нават такі план Пуціна-Патрушава, які прадугледжваў якраз выхад з гэтага крызісу, разрульванне, скажем так, гэтага крызісу праз канстытуцыйную рэформу і транзіт улады, іначай кажучы, праз мяккі сыход Лукашэнкі. Таму што гэта асобная тэма, але коротка, канешне, ягоная таксічнасць і ягоныя такія вось брутальныя паводзіны ў дачыненнях з захадам, яны могуць ствараць пэўныя праблемы і для Крамля таксама. Мы не ведаем дакладна, ці быў гэты план Пуціна-Патрушава, але факт тое, што за год Лукашенко здушыў пратэсты, пачаў пачувацца значна болей упэўнена, і зноў жа мы можам толькі здагадвацца, пра што яны з Пуціним там канфідэнцыйна шапталіся, а можа і гучна размаўлялі адзін на адзін, нават і на падвышаных тонах, хто яго ведае. Вось падчас гэтых шматчасовых
круглых сваіх пасядзелак уже 5 разоў сёлета толькі яны вочна сустракаліся, шмат яшчэ тэлефонных было перамоваў. Ну пра што? Наўрад ці там пра кошт з газу, гэта не царская справа, гэта прэм'еры павінны там дамаўляцца, Сямашка з Новакам і гэтак далей. А ўсё ж такі, напэўна, тузаніна магла ісці вакол вось гэтых момантаў канстытуцыйнай рэформы, таму што распаўсюджанае меркаванне сярод аналітыкаў, што Крэмль, карыстаючыся выпадкам вось гэтай сітуацыі, хацеў бы прасунуць свае інтарэсы, зрабіць, будуць пэўныя фракцыі, калі будуць нейкія кантрольныя функцыі, нейкія правы ў парламента, то можна з гэтымі гульцамі мець справу, можна іх апрацоўваць, можна, груба кажучы, падкупляць, карацей, можна ямчэй маніпуляваць беларускай палітыкай. Напэўна, такія вось ёсць сапраўды намеры ў крамлёўскіх стратэгаў і, магчыма, у гэтым кірунку яны працягваюць прэсінг, ціснуць на Лукашэнку. І паколькі пэўныя Крамлю былі дадзены ўжо абяцанні наконт гэтай канстытуцыйнай рэформы, то Лукашенко мусіць іх выконваць. І таму мы бачым, што ён пацвярджае ўсё ж такі гэты графік, што не пазней за люты наступнага года пройдзе рэферэндум. Ну і потым, як бы Лукашэнку не была брыдкая гэта сама думка, што некаму гэта крэсла давядзецца саступаць, усё ж такі ён разумее, што ён не вечны, і сапраўды ў яго вось гэтыя ноткі прарываюцца, што там другому прэзідэнту столькі паўнамоцтваў нельга даваць, а з іншага боку, магчыма, ён і не збіраецца пакуль перасядаць вось у гэта крэсла там старшыні прэзідыума Усебеларускага народнага сходу з новымі такімі, як я іх называю, тэрмаядзернымі паўнамоцтвамі. Можа, ён хоча яшчэ да 25-го года у цяперашнім крэсле застацца. І таму самому сабе падсякаць паўнамоцтвы пры дапамозе гэтых змен Канстытуцыі гэта таксама не хочацца. І таму ён цвердзіць, што прэзідэнт павінен заставацца прэзідэнтам, што патрэбна моцная прэзідэнцкая ўлада. І вось тут узнікае якраз калізія, ён сам і учора пра гэта казаў, ну ён адмоўна казаў, што трэба не дапусціць двоеўладдзе, але гэта азначае, што ён такую небяспеку адчувае. І вось сапраўды тут мы можам пабачыць, што ён жа стварыў па-свойму такую дасканалую персаналісцкую сістэму, ўсё пад яго заточана, астатнія толькі сядзяць, канспектуюць, баяцца вочы ўзняць, а тут раптам нейкія новыя цэнтры сілы ўзнікаюць, нейкія новыя гульцы ўключаюцца, і сістэма, якая вот шмат гадоў будавалася пад аднаго чалавека, ў новай сітуацыі можа сапраўды атрымаць нейкую разбалансіроўку і могуць пачацца зусім непажаданыя працэсы. Таму любыя перамены вось для гэтай сістэмы, якую стварыў Лукашенко, яны небяспечныя, я б так рэзюмаваў. Ну так, але калі верыць і Лукашенку і вам, рэферэндум такі... Мне можна. Вам, конечно. Глупо бы было, не запрашаў бы вас у якасці эксперта да размовы. Тут рэферэндум такі будзе. І вось сапраўды у дадзенай сітуацыі шмат пытанняў, як беларускаму грамадству рэагаваць на гэты рэферэндум. Да прыкладу, ось і Давід Палітыка пытаецца, што спадар Каласкоўскі думае, як грамадству ставіцца і што рабіць з гэтым рэферэндумам, ігнараваць, якая тактыка? Ось вы б што параілі? Ну, ведаеце, я не паліттэхнолог, таму я не бяруся нейкія там стратэгіі для гэтых апазіцыйных штабоў прапаноўваць, але ж яны самі, груба кажучы, не чухаюцца, як мне здаецца, яны не могуць намацаць такой стратэгіі. Ну, вось распрацавана, як яны кажуць, народная канстытуцыя, там шчыравала група на чале з Анатолем Лябедзькам, яны сапраўды добра папрацавалі, але я ўпэўнены, што вось выйдзі там, нават у Мінску, не кажучы пра глыбінку, на вуліцу і спытайся, што вы думаеце пра канстытуцыю Лябедзькі, я умоўна называю, чалавек пацісне плячыма, бо не чытаюць людзі гэтых рэчаў. Таму тут магчымыя для праціўнікаў рэжыму нейкія простыя такія стратэгіі, простыя лозунгі, а варыянтаў няшмат. Ну, байкот, але байкот сябе канчаткова дыскрэдытаваў. Вы ж памятаеце, Зміцер, што шмат гадоў ішла гэта, як там у Свіфта, вайна востраканечнікаў і тупаканечнікаў, прыхільнікаў байкоту і праціўнікаў
прыхільнікаў байкоту, але здаецца пасля леташніх падзеяў байкатысты прыкусілі языкі, груба кажучы, таму што стала зразумела, што працуе не байкот, а працуе якраз вось масавы актыўны удзел грамадзян у палітычным жыцці краіны. Ну так, гэта рэвалюцыя не перамагла, але ж гэта ўсё адно былі беспрэцэдэнтныя падзеі, і нягледзячы на ўвесь драматызм, на трагізм таго, што адбываецца, гэта велізарны зрух у беларускай масавай свядомасці, які бясследна не праходзіць. Байкот, карацей, гэта слабая стратэгія, і рэжым жа навучыўся маляваць лічбы, нават калі будуць пустыя ўчасткі, ўсё адно вам дакладуць, што там 90% прыйшло, і што 90% прагаласавала за змены Канстытуцыі, і ўсе прапагандысты будуць трубіць, што ўсё, мы перамаглі. І сапраўды ў піяраўскім плане гэта, разумееце, рэжыму ўжо ён жыве ў паралельнай рэальнасці, яму не важна, колькі чалавек там прыйдзе, галоўнае, каб была проста фармальная нагода сказаць, што вось, глядзіце, гэта пытанне легітымацыі. Рэферэндум адбыўся, значыць, людзі нас падтрымліваюць, значыць, улада легітымная, значыць, ворагі дарэмна клявешчуць. Усё гэта няправда. Таму байкот, я думаю, адпадае. Ну, якія яшчэ могуць быць стратэгіі? Прыйсці там, можа, сапсаваць бюлетэнь, сфатаграфаваць, паслаць гэта на платформу «Голас». Я думаю, што ідэі, магчыма, вакол гэта будуць круціцца. Ну, але зноў жа ўлада будзе змагацца. Мы ж ведаем, як летась блакавалі гэту платформу «Голас», і ў поўнай ступені яна не спрацавала, хаця ўсё адно там лічбы былі даволі красамоўныя, якія паказалі, што нешта не тое з афіцыйным падлікам галасоў, гэта я мякка так кажу. Карацей, вось будзе ісці такое змаганне, але самае галоўнае, што якія б стратэгіі не прыдумывалі там у гэтых штабах, у Вільні, у Варшаве, яшчэ дзе-небудзь, яны не спрацуюць, калі не будзе масавага ўздыму ў грамадстве. А ў грамадстве, мне здаецца, цяпер іншая фаза, усё ж такі кладучы руку на сэрца, гэта фаза пэўнай фрустрацыі, пэўнага песімізму, адчування, што супраць-лому няма прыёму. І ва ўсякім разе іншае пытанне, ці надоўга так вось у такім стане здолее рэжым пратрымаць грамадства. Але цягам некалькіх наступных месяцаў, я думаю, што улады будуць рабіць усё, каб не ўзнялі галаву праціўнікі рэжыму, і каб гэты вось рэферэндум прайшоў без сучка і задзірынкі. І для гэтага ўжо шмат зроблена, таму што працягваюцца суды, працягваецца канвеер рэпрэсій, дабіваюць рэшткі незалежнай прэсы і гэтак далей. Ну, сапраўды, і от колькі могуць працягвацца гэтыя накруткі, гэтыя рэпрэсіі. Здавалася б, калі вы ўжо перакананыя, што вы перамаглі, што вы там ўсё трымаеце пад сваім кантролем, так перагарніце самі для сябе гэтую старонку, зрабіце выгляд, што вот мы вярнуліся у 19-й год, і давайте неяк вот так вот, робячы выгляд, што нічога не адбылося, што вот как бы год адзінства і гэтак далей, неяк так вот рухацца далей. А тут такое адчуванне, што яны самі адмыслова не толькі накручваюць, не толькі не перагортваюць гэтую старонку, але і ўпісваюць у яе там новыя нейкія факты, каб гэтае перагортванне не адбылося. А да якой ступені гэта магчыма? Ну, сапраўды, улада тут сама сябе загнала ў пастку, таму што той самы Александр Лукашенко, магчыма, ён і разумее, што ўжо трэба сцішыць гэтыя рэпрэсіі. Тут, глядзіце, і санкцыі ўзмацняюцца, і наперадзе галоўныя непрыемнасці, таму што і новы пакет еўразвяз рыхтуе, і амерыканскія санкцыі, пакуль толькі рамкавае было прынята рашэнне, а далей, калі там Мінфін США пачне гэта канкрэтыкай напаўняць, то мала не здасца. Потым тыя ж самыя еўрапейскія санкцыі, яны маюць адкладзены эфект. Па-сапраўднаму яны запрацуюць з новага году, калі скончыцца бальшыня вось цяперашніх кантрактаў там на продаж нафтапрадуктаў, калію і гэтак далей. Потым амерыканскія санкцыі маюць так званы другасны эфект. Ну, карацей, гэта асобная вялікая тэма, але факт тое, што як бы улада не бравіравала, як бы не храбрылася, але гэта будзе вельмі адчувальна. Гэта адзін бок праблемы, а іншы бок заключаецца ў тым, палягае ў тым, што Масква
хоць мякка, але бярэ за гарляк і з гэтымі саюзнымі праграмамі, і з вайсковымі базамі, і з канстытуцыйнымі зменамі. Таму няўтульна, дыскамфортна пачуваецца насамрэч беларускае кіраўніцтва, і логіка падзеяў падштурховая да таго, што трэба неяк ужо сцішваць гэтыя рэпрэсіі, пачынаць шукаць кантакты з Захадам. Я думаю, што не публічна гэта робіцца, ці ва всякім разе беларускі бок спрабуе гэта зрабіць. І вось расчараванне міністра Макея, які там злётаў за акіян, спадзяваўся з польскім міністрам сустрэцца, а той не захацеў. Гэта вось такія ноткі расчаравання, яны паказваюць, што ўлада насамрэч шукае нейкія магчымасці зноў завязаць дыялог з Захадам. Але разам з тым, як там вось кітайцы кажуць, здаецца, што можна заскочыць на тыгра, але цяжка з яго саскочыць. Так вось і беларускае кіраўніцтва з гэтага канька рэпрэсій цяпер яму вельмі цяжка саслізнуць, таму што зноў жа, як бы яны не казалі, што нас большасць, што супраць нас толькі купка адмарозкаў, але насамрэч падсвядома, я думаю, што там у кіроўных вярхах ёсць адчуванне, што вялікая частка грамадства незадаволеная, нязгодная і толькі чакае нейкага моманту для новых выступаў. Таму цяжка вось неяк знайсці перспектыву развязання крызісу ў такіх умовах. І я думаю, што ўсё ж ёсць нейкая мяжа трываласці ў сістэмы. Вось гэтыя рэпрэсіі, гэта напружанне, якое і сярод сілавікоў, сярод вертыкалі. Я не думаю, што ўсе там так пляскаюць у ладкі, і публічна так яны, канешне, мусяць паказваць лаяльнасць, але я думаю, не ўсе задаволеныя тым, што адбываецца, і кашалькі рэжыму наўрад ці ў захапленні ад таго, што яны трапляюць пад раздачу ні за што, яны б хацелі проста бізнесам займацца. Таму унутры сістэмы таксама існуе напружанне, якое не можа быць бясконцым. Я думаю, што пасля рэферэндуму магчыма, улада пачне нейкія болей такія актыўныя захады дзеля таго, каб прадэманстраваць нібыта сваю волю да змяншэння ўзроўню рэпрэсіяў і да таго, каб распачаць нейкі дыялог з Захадам. Як яно атрымаецца, гэта асобная вялікая тэма, таму што абодва бакі ўжо занадта далёка зайшлі. Ну што ж, дзякуй вялікі. Адзінае можа быць удакладненне, не удакладненне, а такая рэмарка. Я там учора ўжо вечарам у сацыяльных сетках бачыў, што некаторыя людзі там пісалі, маўляў, гэта падзея, гэта трагедыя стане, такім вот умоўным чорным лебедзем, ці там паглядзім, ці стане на чорным лебедзем. Але чорны лебедзь, в прынцыпе, у дадзенай сітуацыі выкарыстоўваецца як азначэнне таго, што вот пасля гэтай падзеі пачнуцца нейкія абвалам змены, перамены, нешта вот такое. Як вы лічыце, ці варта тут гэты тэрмін чорны лебедзь ужываць? Гэта ўсё ж асобны выпадак. Я яшчэ раз хочу сказаць, што я не хачу рабіць нейкіх абагульненняў, нейкіх змрочных прагнозаў. Адзінае, што яшчэ раз падкрэслю сваю галоўную думку, што адчыняць скрыню Пандоры – гэта апрыёры заганная тактыка. Рабіць стаўку на гвалт, думаць, што ў 21 стагоддзі, пры тым, што грамадства даўным-даўно перарасло вось гэтыя рамкі, у якіх яно было на пачатку 90-х, калі Лукашенко прыйшоў да ўлады, спрабаваць тымі метадамі мінула тысячагоддзя сёння кіраваць, гэта бесперспектыўна. І такая сістэма рана ці позна ўсё адно трэсне. Калі і як, гэта ўжо асобнае пытанне. Самае галоўнае, як азначыў адзін эксперт, чаму сталінскія рэпрэсіі в прынцыпе так доўга шчыравалі, таму што шмат хто просто не ведаў пра іх, не верыў ім, інфармацыі было вельмі мала. Зараз іншы час, іншая інфармацыйная насычанасць, і вынішчэнне так званых нячэсных СМІ не спыніць распаўсюд гэтай інфармацыі. Таму палагацца на тое, што спрацуе сталінскі метад, я б не раіў. Дзякуй вялікі. Александр Класкоўскі, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас, беражыце сябе.